16 листопада 2015 году. Усходние могилки места Торонто, Канада. Зараз адбылося ускладання кветак на могилу спадара Кастася Акулы. Сябры з гуртавання беларусаў Канада палічылі за гонар у гэты дзень наведаць месца пахавання нашага знакамітага суродзіча. Побач партрэт Кастуся Акулы, такі добры, спакойны, прыгожы, яму там добра. І вось знакаміты калаж, чорна-белая выява добрага твару акулы і ягоныя бессмяротныя радкі. Я зганьбаваную святыню, як мог, што сілаў аднаўляў, на помач клікаў на чужыне, шляхі і вехі ўстанаўляў. І благаслаўлены Всевышні нас верай, сілай надзяліў. Народ наш на зямлі не лішні, ён будзе жыць, як хваль прыліў. Слава героям! Слава! Жыве Беларусь! Жыве! Дзень добры. Дзень добры, дядька Кастусь. Светлой памяти. Помним тебе. То, что ты зрабіў, будзе ў памяці не толькі беларусаў Канады, але ўсе беларуская грамады па ўсім свеце, дзе беларусы раскіданыя ёсць. Перад будучыняй нашай, перад родным краем, прысягаю аж да смерці служыць роднай справе. Працай, сілай маладою буду памагаць, каб на попеле нязгоды лёс наш будаваць. Калі ж здарыцца патрэба бараніць краіну, я для волі, для народу прокладу сцяжыну. Бяда, гора мне не страшны, бо нядолю знаю. Дык змагацца за свабоду жыццём прысягаю. Светлая памяць. Гэтыя радкі Кастусь напісаў, калі яму было ўсяго 18 год, 1943 год. Пранікнёныя патрыятычныя словы аб сваёй радзіме, аб змаганні за яе лепшую будучыню. Дорогий наш спадар Акула, у день твоего 90-годового народина у твоих, я витаю тебе. И просто хочу зачитать сама ты радки, якія спадар Кастусь написал, будучи яшчэ 18-гадовым у 1943 годзе. Вышэй, родный брат, голову подыми, на солнце, на небо, на зоры зерни. Подумай, чаго мы на свете живем, якую дорогой, кудою идем. Ты ж сыном бяздольной краины абран, и прышлась повинен здабыць сабе сам. Ды гордо вышэй голову подыми, и стойко удел у змаганні возьми. Нічога не дастся без хвали ахвяр, часіні крывавай повинен быть дар. Что смерть представляя, нам вольность важней. Мей гонор полегче для справы своей. Что скажем родиме, як спросить тебе, ти помнил ты слабых у тяжкой бяде? Что скажешь, ти с соромом будешь стоять? Бярыся за справу, не трэба чакать. Дык смело уверх подыми голову и дружно прикинься за справу свою. Об счастье припомню, життя не жалей. Мей гонор полегче за вольность дзяцей. У парку, який завецца Эдвард Гарден, месца, дзе спадар Акула казаў Іры Варабей, пойдзем карміць вавёрак. Скачуць уже колькі год з таго моманту, калі Кастусь Акула пачаў і скончыў сваю знакамітую трылогію «Гараватка». Мясціны
якія надавалі яму супакой, думкі павольна плылі. І вось на гэтай лаўцы, у гэтым месцы ён са сваёю прынтоўкаю, набытаю ў ангельшчыне ў 46-м годзе, адкідваў усё земное і пачынаў пісаць радкі, якія ведае зараз увесь беларускі свет. Потому что я, шчыра кажучы, вельмі давно тут не была, і так, можа, з нейкім цяжкасцю уже знайшла гэтыя мясціны не адразу, але калі я ўжо ўбачыла гэтую лаву, я ўзгадала, што гэта было менавіта тут, вось калі я села, гэта было менавіта так. Вось тут ён сядзеў, мы тут сядзелі, вось кармілі вавёрак, ён мне расказваў, вось тут я сядзеў, чаго я цябе прывёз сюды. Я тут сядзеў, тут ставіў вось так машынку, садзіўся вось так і друкаваў. А што, кажа, пісаў гараватку тут? Я пісаў, каб мне тут было ціха, спакойна, каб ніхто маёй увагі не адцягваў. Вось тут сядзеў, тут вельмі прыгожа, вельмі натхняльнае месца. Так што тут гэта гістарычна, я думаю, гэта месца варта таго, каб паставіць, ну не ведаю, новую лаву паставіць ці не, але вось дошка тут мусіць быць. Магчыма, сюды прынайтаваць невялічкую металёвую дошку. Так. Такая думка ўжо шпацыруе ў галовах нашых, да яе толькі трэба прыкласці рукі і ажыццявіць. Магчыма, што-небудзь і здзейснім. Я вельмі рада, што сёння апынулася ў гэтым месцы. Мы толькі што невялічкай групай з тых, хто з'яўляецца сябрамі згуртавання беларусаў свету, прыехалі на магілку вядомага беларускага пісьменніка Кастуся Акулу. Дарэчы, я пазнаёмілася з ім ужо менавіта тут, калі прыехала ў госці ў Канаду ўпершыню, але у мяне была зусім незвычайнае знаёмства з яго творчасцю. Вы ж ведаеце, што ў савецкі час усе, хто быў на эміграцыі, пісаў на эміграцыі, вывучаў нешта, у тым ліку і гісторыю Беларусі, і апісваў яе не толькі ў навуковых працах, але і ў мастацкай літаратуры. Усё гэта было недаступна нашаму чытачу. І калі я была ў камандзіроўцы ў Варшаве і у Варшаўскай акадэміі навук, я пазнаёмілася ў бібліятэцы, вырашыла паглядзець, што ж там усё ж такі ёсць з беларускай літаратуры. І калі я ўбачыла гэтыя скрыні, на якім было напісана беларуская літаратура, першае я ўбачыла Кастусь Акула на А, і пайшлі гэтыя творы. Я вельмі здзівілася, чаму я нічога пра гэта не ведаю, хаця прозвішча мне гэта сустракалася. І я глянула, колькі твораў напісана, а мы нічога не ведаем. Вось так з нашай літаратуры выкідвалі тое, што было і невыгадна, што улады таго часу, камуністычныя ўлады лічылі, што не патрэбна гэта знаць нашым чытачам, выкідвалі тую частку гісторыі, якая асвятлялася зусім не так, як ім было заўгодна. І сапраўды у сваіх творах Кастусь Акула пісаў аб тых падзеях, аб тых людзях, аб тых арганізацыях, пра якія у Беларусі нават і зараз гаварыць шчыра, праўдзіва, адкрыта яшчэ і немагчыма. Бо гэтыя падзеі тычацца Другой сусветнай вайны, а да гэтага часу, як мы ведаем, больш міфаў аб тым, якая была гэта вайна, у тым ліку і ў Беларусі падчас акупацыі. І я вельмі задаволена, што вось сёння сяджу на гэтай лаўцы, на якой пісалася адна з яго найбольш цікавых рэчаў. Гэта гараватка. І я буду рада, калі хто-небудзь пасля таго, што я тут расказала, захоча прачытаць яго кнігі. Я не сумняваюся, што ён даведаецца шмат чаго новага пра тое, пра што ён не ведаў. Асабліва гэта гады такія былі складаныя. У Беларусі ўвогуле
тварылася падчас другой сусветнай вайны неверагодныя рэчы. І цяпер гэта настолькі ўсё сфальсіфікавана, што толькі калі вы будете чытаць шмат рэчаў, якія паказваюць гэтыя падзеі з розных бакоў, вы нешта зможаце зразумець. І я рада, што сваё слова ў гэтым сказаў Кастусь Акула. І рада, што вось у гэты дзень, калі б яму ўжо спаўнялася 90 гадоў, мы успомнілі аб гэтым, аддалі даніну памяці яму, яго творчасці, яго роду. І я спадзяюся, што грамада беларуская ў Канадзе і надалей будзе шанаваць гэта імя, але я спадзяюся на тое, што некалі яго будуць шырока шанаваць і ў Беларусі. Дякую вялікі, спадарыня Галіна. Зараз мы чулі ўспаміны і адзнаку спадару Кастусю Акулу, вядомага навукоўца в Беларусі, кандыдата гістарычных навук, спадарыню Галіну Сергееву. Зараз мы знаходзімся ля хаты з адрасам Ривердейл авеню, 57-я хата. Гэта хата спадара Кастуся Акулы. Калісьці ён прывёў сюды сваю жонку, тут сталіся народжанымі дзеці: Алесь, Ганна, Альгерд, Юрась. І вось зараз гэтая хата належыць іншым людзям, але пра яе ведаюць беларусы Таронта. І мы у сённяшні дзень 90-х угодкаў з дня народзінаў Кастуся Акулы наведалі тыя мясціны, якія ўжо занаўсёды звязаны з ягоным жыццём. Бел-чырвона-белы сцяг, які мы прывезлі, гэта знак, што пад гэтым сцягам спадар Кастусь пражыў усё сваё нелёгкае, але такое сакавітае жыццё. Калісьці ў 2000 годзе у 2 гадзіны ноччу спадар Кастусь стаіць на ганку і чакае аўта, на якім мы паедзем на чарговую сустрэчу беларусаў Паўночнай Амерыкі, што сталася збудаванаю у Кліўлендзе, Агайя. Ён узяў пад сваю кепку, аддаў гонар, зважай, і мы паехалі, і ўсю ноч ехалі, пакуль раніцою не прыбылі на тэрыторыю нашага вядомага амерыканскага беларускага цэнтру Полацак, што ў Кліўлендзе. То былі цудоўныя дні, калі яшчэ поўны сілаў, энергіі Акула. Ён і змагаўся за беларушчыну, ён пісаў артыкулы, у якісь справы улазіў, якія навогуле, магчыма, яны ўжо былі і не патрэбны, але тым не менш, дзе мог, штурхаў беларускае слова, культуру, штурхаў беларушчыну наперад. Папулярызаваў беларускае не толькі ў заходнім свеце, але і ў Беларусі. Бо розгаласы пра дзейнасць і згуртавання беларусаў Канады і спадара Акулы ўсё больш і больш даходзілі да бацькаўшчыны. І вось мы сёння зноў на гэтым месцы, з чаго пачалося і дзе скончылася. Вечная памяць, шаноўны спадар Кастусь, мы будзем памятаць цябе, і 22 лістапада праз 6 дзён мы яшчэ раз узгадаем пра тваё жыццё і творчасць. Гэты месяц, гэта лістапад 2015 году, месяц спадара Кастуся Акулы. Дядька Кастусь хіба быў вядомы тут усім, хто тут ёсць. І мы ўсе помнім яго палымяныя прамовы, усе яго блізка ведалі і разумелі гэтага чалавека, кожны па-свойму. Хтосьці больш з ім сустракаўся, хтосьці менш, але факт астаецца фактам, што Кастусь быў чалавекам, атлантам, который трымаў гэту царкву і гэты цэнтр на сваіх плячах. Цешуся, што мы тут сабраліся і адзначым сёння гэтую падзею, яго 90-годдзе. В такіх маіх успамінах Кастусь бачыцца з 2 сцягамі. Адзін бел-чырвона-белы, другі канадыйскі сцяг на плошчы
Нейтан Філіпс у 2006 році, коли ми ладили мітинг у підтримку демократії в Білорусі після виборів. І для мене Костусь, він так само був канадійцем, як і білорусом, тому що він прийняв цю землю, він їй дав шмат сил, він навіть написав книгу по-англійську «Tomorrow's Yesterday», і Канада стала для його другой родимой. Для меня он так само человек канадеец, как и белорус. Коротенькая промова была у меня. Я дам зараз слово Сашу Коту. Шановне господарство, подчас подрихтовки, коли наближався листопад місяць, вирішили, нехай він станеться місяцем акули, і у перший день на дзяды 1 листопада ў нядзелю група сяброў згуртавання беларусаў Канады наведала могілкі, прыбралі тое, што змаглі прыбраць і што зрабіць. Потым 16 лістапада, у дзень народзінаў спадара Кастуся, таксама сталася наведванне могілак, паставілі свечкі, усклалі кветкі, потым праехалі па мясцінах, якія звязаны з ягоным жыццём у Вялікім Торонто. І вось сёння, у нядзелю 22 лістапада, заключная акадэмія, і станецца сказаным некалькі словаў пра ягонае жыццё, пра ягоны лёс. І падчас падрыхтоўкі мы звязваліся з асобамі, якія яго ведалі, з ім супрацоўнічалі і маюць такія пэўныя меркаванні і дапамажаныя людзі, і яны даслалі свае развагі пра Кастуся акулу, і дазвольце мне потым агучыць іх. На пачатку я толькі хацеў бы сказаць пра ягоную ролю у тым, што мы маем сёння, як яно адбылося. Таму што беларусы прыязджалі і ў Паўночную Амерыку, і ў іншыя краіны, Аўстралію, Аргентыну, ці колькі стагоддзяў таму. Але праз паўстагоддзя, нават праз стагоддзя і далей ніякіх рысаў, ніякіх слядоў існавання нашых беларускіх кам'юніці асяродкаў не назіралася. І ўсё таму, што людзі, зняверыўшыся ў сябе, падпадалі пад уплыў іншых нацыянальных асяродкаў і паглыналіся імі. Вось пра гэта ўсё ведалі людзі, тыя жаўнеры другога корпусу арміі Андерса, якія разам з 8-й брытанскай арміяй воевали з немцамі ў Паўночнай Амерыцы, і потым Вялікая Брытанія у знак пашаны да таго, што яны такі унёсак зрабілі ў разгром фашызму ў Европе, запрасілі у Ангельшчыну на сталае жыццё, і потым толькі яны ўжо, убачыўшы ў аб'явах, што патрабуецца працоўныя ў Канадзе, прыехалі сюды па кантрактах і пачалі працаваць у новым свеце. Вось кніжкі, якія на стале расчынены, беларускі эмігрант падрабязна апісвае 47-48 год. За паўгады да распачынання згуртавання беларусаў Канады, гэта сакавік, травень 48-го году, яшчэ акула піша іншым часам роспачна, што нам трэба штосьці рабіць, таму што мы расцярушаны па свеце, па фармах, па розных прадпрыемствах паўднёвага Антарыя. Вельмі цяжка сабраць людзей, калі няма ні сеціва, нават тэлефон, нават даехаць чымсьці адзін да аднаго, вельмі было цяжка. Адзіны шлях звязвання нашых суайчыннікаў, беларускі эмігрант, які працаваў на працягу 6 год, дасылаліся лісты ў Аўстралію, у Европу. Са Швецыі прыходзілі такія водгукі, што дзякуй, даражэнькі, мы лічылі, што мы ў свеце ўжо загінем, як беларусы, таму што не ведалі, куды прытуліцца. Трапіў адзін з асобнікаў у рукі старшыні Рады БНР Міколу Абрамчыку. Ён як пабачыў, кажа, трэба было з гэтым чалавекам сустрэцца. Выдатнае выданне, выдатная рэдактура,
хто ён такі. Вельмі высока ён адзываўся пра Акулу. Акул ушоў 23 год. Калі пачытаеш, што ён і ад свайго імя, і ад імя Міхася Козыра, то ягоны псевдонім піша, это палёт думкі сталага 40-45 гадоў, які ўжо ўсё вынайшаў па гэтай тэме і мае выказвацца публічна па тых ці іншых пытаннях нашага беларускага жыцця. Ён не меў ніякай адукацыі, акрамя некалькі класаў польскай школы, 2 ці колькі год беларускай гімназіі ў Вільні, першы перыяд афіцерскай школы беларускай краёвай абароны ў Беларусі ў Менску, і ў 44 годзе, каб пайшлі на выгнанне, ён яшчэ у афіцерскай школе польскай арміі Андерса, якую дазволілі ангельцы распачаць у Брытаніі, а яму абяцалі добрую кар'еру, змяні праваслаўе на касцёл і змяні сваю нацыянальнасць, у цябе вялікая будучыня. Ён быў вельмі здольны і вельмі на добрым уліку знаходзіўся ў кіраўнікоў польскай арміі. У 48 годзе ўсё ж намаганнямі у першую чаргу штомесячніка беларускай эмігрант у Торонта сабралася група беларусаў, якія ўжо ведаючы, не трэба больш цягнуць арганізацыйна, трэба сабрацца і закласці пачатак юрыдычнага існавання беларускіх структураў тут у Канадзе. Это першая в Амерыцы беларуская структура, якая аформілася ў кастрычніку 48 года афіцыйна. Я зачитаю толькі першы сказ. Это гістарычны дакумент, камунікат нумар 1 галоўнай управы згуртавання беларусаў у Канадзе. 28 листопада 1948 года на сходе белорусов Торонто скликанной инициативной группой до организования белорусов в Канаде было постановлено утворить белорусскую национальную организацию в Канаде под названием «Згуртование белорусов в Канаде». ЗБК выбрана с поміж сябров сходу часовая головная управа в наступном складе: старшиня Кастусь Акула, заступник старшині Аранский, секретар Михась Пашкевич, скарбник і референт дапамогі Єзек Ітушка. Абралі таксама наглядную раду і асноўныя палажэнні, ведаючы зноў жа, што закласці арганізацыю, напрыклад, аматараў беларускай культуры, альбо сяброў беларушчыны, альбо сяброў беларусаў, яна знікне, яе расцягнуць больш моцныя наваколлі, у першую чаргу польскага накірунку і расійскага. Будзе тое, што было ў той самай ўжо ўзгаданай Аргентыне. І таму яны напіралі у першым складзе, вы самі пабачыце, у першым сказе вось гэта камуніката беларус-беларуская ўзгадваецца 4 разы. Каб ні ў кога не было ніякага сумнення, што ж гэта за арганізацыя. Таму і назвалася «Згуртаванне беларусаў». Не прыхільнікаў беларушчыны, а менавіта згуртаванне беларусаў у Канадзе. Вось гэты падмурак, які быў закладзены, вось і ён потым па яго малюнку пачалі закладваць база. Праз год у Злучаных Штатаў сталася закладзена беларуска-амерыканскае задзіночанне. Далей Австралія, Аргентына. Першым таксама і ў гэтым прымаў удзел, як шараговец, было закладзена такое згуртаванне беларусаў у Вялікай Брытаніі. Натхняльнікам, арганізатарам і першым такім рухавіком быў спадар Вінцэнт Жукрышкевіч. І ёсць такія здагадкі, магчыма, натхнёны вось тымі падзеямі, а магчыма яшчэ і атрымаўшы заданне, Акул з групай сяброў прыехаў сюды, якраз яны і павінны былі запачаткаваць па узору Великой Британии такую же организацию тут у Канаде. Повторяюсь, это первая белорусская организация у Америцы. А белорусский эмигрант – первое друкованное выдание у Америцы. Гэтыя моманты, гэта уже гісторыя, яны дышлі вельмі істотныя, якія першыя крокі, такое і наступнае. І таму тое, што закладзена ўжо больш каля 70 год, тому яно і уплывае на нас, і дае нам магчымасць карэктаваць свае крокі, бо тады вельмі мудра паступілі тыя юнакі, а для нас уже ветэраны, калі такім чынам абмалявалі структуру
і сутнасць гэтай арганізацыі. Дазвольце мне зараз зачытаць старшыні рады ДНР спадарні Івонкі Сурвілы. Яна палічыла і за гонар, і за абавязак прывітаць сёння нас у зале з нагоды 90-годдзя народзіна спадара Кастуся Акулы. Дарагія сябры, на жаль, не могу присутнічаць на святкаванні 90-х годкаў народзінаў Кастуся Акулы, але буду з вами ў гэтую нядзелю в сэрцы і думках. З гэтай нагоды дазвольце падзяліцца вам некаторымі ўспамінамі пра Кастуся. Спаткаліся мы з ім першы раз у 1970 годзе ў Отаве. Мы недавно приехали из Испании, и Кастусь с жонкою и малым сыном Альгердом, а таксама господарства Грицуки, приехали нас наведать у Отаве. От того часу споткалися с Кастусем кожный раз, когда были в Торонто, а ездили мы всей семьей на все ваши святкования. Например, в 1972 году были в этой зале 12 разов. Звичайно, Кастусь сидел за столом с книгами. Так само часто телефоновал нам, звичайно ночью, как поделиться нечем, что имел на сердце. Все мы ведаем про талент этого великого белорусского патриота, ведаем про ягоныя, часам вельмі адважныя выступленні, як прыкладам у 67 годзе на сусветнай выставе ў Монреале. Але, магчыма, не все ведаюць про ягоную шчодрасць, а гэта велізарная якасць чалавека. Кастусь не меў машыны. Не меў машыны, бо вырашыў, што грошы, якія яна каштавала, больш прыгадзіліся ў Беларусі. Кожны месяц высылаў частку свае пенсіі в Беларусь. Адным памагам, другім ахвяраваў на розныя ініцыятывы. Асабіста я ему яшчэ ўдзячна за тыя $500, якія ён ахвяраваў у 90-м годзе на канадыйскі фонд дапамогі ахвярам Чарнобылю ў Беларусі, калі мы рабілі велізарныя высілкі, каб сабраць патрэбныя сродкі на дапамогу пацярпелым у Беларусі ад гэтай страшнай бяды. Толькі Кастусь Акула і доктар Рагуля ахвяравалі тады такія сумы грошаў. Кастусь Акула заўсёды быў часткаю нашай беларускай сям'і ў Канадзе. Калі жаніўся ягоны сын Юрка ва Флорыдзе, і бацькоў яго ўжо не было між намі, запросил меня на веселье, бо я была, як і кожен з нас, часткою його білоруської сім'ї. Для мене було гонором присутнічати на весіллі сина Кастуся. Взяла з собою пригожу здимку батьки і маленькую кількість експонатів, щоб показати усім американським гостям пригожу спадщину Юрки. Декіншую сьогодні Юрку із Сюзан, Альгерда і всіх нас з юбілеєм Кастуся Акули. Удячна, що пам'ять про його живе поміж нами. Живе Білорусь! Івонка Сурвіла! Сярод гэтых кніжак змагальныя дарогі. Яна з аднаго боку і мастацкага характару, але гэта дакументальны аповед пра жыццёвы шлях Акулы 44-го году і далей. Вельмі істотныя звесткі прыводзяцца і пра тое, пра што яшчэ ніхто ў беларускай літаратуры не распавядаў, про беларускую краёвую абарону, про афіцэрскую школу, як усё там адбывалася, як яны рухаліся на захад, і потым арганізавана здаліся, магчыма, здаліся, ці перайшлі на бок французскіх партызанаў, макаў. Кастусь распавядаў у кніжцы, там, магчыма, не прыйшлі так. Яны былі ў чорнай форме, сшитой немецкими владами, якая на іх была бы, яны былі кадэтамі гэтай школы, і ў гэтай форме нічого не было, яны пераходзілі да партызанаў. Калі мы праходзілі праз шэрагі макаў, іх аплёўвалі, абзывалі фашыстамі, таму што яны перайшлі ад немцаў сюды. Вы былі з імі, вы пасобнікі, і каб не іхнія камандзіры макаў, самыя гарачыя галавы, маглі бы кагосьці прыстрэліць. Вось такія рэчы таксама адбываліся тады на французскай тэрыторыі у Эльзасе, дзе яны перайшлі ўжо потым на поўдзень Францыі, у Італію і далучыліся да арміі Андерса, вліліся ў польскія аддзелы. Вось такія рэчы. І да выйсця гэтай кніжкі шмат спрычыніўся беларускі пісьменнік, даследчык беларускай гісторыі. Владимир Орлов, калі ласка, Господар Орлов, заля слухає ваш розповідь. Эта книга повідає про особу, які з часов подивився католицькі, змагалися за свободу і самих різних його нарядних і особливих. Але найперше за свободу і незалежність Беларуси. А теперь вот в этом листопаде у меня
незалежности Сибири. Царем со дорог судил. Почалося на початку 1980-х, коли до моих рук потратили ягоная сценарийская книжка «Всякая всячина», а незабавно и куртину моров часопису «Зважай», які Акула больше 20 годов давал сторонника. Часопис поведомлял про то, о чем наша пресса еще долго молчала. Про життя диаспори, про військові бази для ядерної які була наспівана Білорусь. Прольот білоруського президента Михайла Кукабані. У 1962 побачив світ перший роман «Спустя Акулу. Змагальна дорога», який в 94-м був переведений в Білорусі. Сієцький місяць займав найвищі роки у список афільних бестселерів, а потім перемонтував ускладений на этой нашей книге «Пирамид» самый путь популярных белорусских книг 20-го столетия. У кожного листов до меня я заливал тушку полет. Белая душа завсюди мкнулась дорожного неба. Дякую велике. Зая Дзьопла, вітаю вас. Живе Білорусь. Живе. Вам дякую, до зустрічі в Мінську. Полічив за обов'язок дослати свої коротенькі успоміни директор Білоруського інституту науки і мистецтва в Нью-Йорку Спадар Віктор Ткіпер. Ён, окремо іншого, сказав наступне, бо розмова була протяглою. Кастусь Акула був активним сябром Беніму в Нью-Йорку. Його співпрацовництво з нашим інститутом полягало в трьох накерунках. Перше – допомога у виданні її періодики, записи Беніму. Другим накерунком співпраці у Бенімі сталося розповсюдження літератури інституту. Корпорація «Погоня», це Кастусь Акула і Антон Маркевич, звичайно брала для розповсюдження в Канаді 20 особників запису Беніму і 25 одинок розностайних монографій. Що подобалося нам? Кастусь Акула вертав гроші за видання завсюди своєчасово і у повному об'ємі. Бо замовляти друк наступних книг можливо було після отримання грошей з реалізації попередніх. Кастусь Акула, третє, активно популяризував книги Беніму в Північній Америці. Майстрував їх вистави у Альберті, Ванкувері, Чикаго, Детройту, льотав, їздив по Північній Америці за свої гроші. Готелі, харчування в дорозі. Нетанна громадська діяльність. Подчас праці над змагарними дорогами Кастусь Акула спеціально приїжджав у Нью-Йорк прочитувати доклади про ходу праці, дискутував з Франтішеком Кушелем на контрепізодах книги про білоруську краєву оборону, офіцерську школу білоруської краєвої оборони. Однойчі, подчас навідування Мінську, зайшли ми з письменником, з Калабаном у ресторан поцілкуватися, як завсюди про наші справи. Тоді Скалабан нечакано і згадав про Кастуся Акулу, розповівши, як той досилав з Канади різні цікаві матеріали, видання, що сталися кориснішим додатком та поможцем у справі вивчення певних історичних подій в Білорусі. Мужик він не просто характеру, мог і послати, не взираючись на ім'яни. Але коли брався за яку-небудь справу, то братя працював, тягнув як вол. І все робив при цьому щиро і якісно. Я ще раз повторю, Кастусь Акула був вельми активним і корисним сябром Беніму. Вічна його пам'ять. Це слово Спадара Віктора Ткіпера. Зараз ви бачите на екрані Спадара Барановського, вельми відомий краєзнавця Берестейщини. Почав розповідати, скаже, ми ведаємо некоторих канадських білорусів, навіть стосувалися. І він дослав нам свої упоміни. Це вийшло експромтом і вельми так цікаво. Дозвольте кілька таких рядків зачитати. Недзе в конце 80-х, початку 90-х годов ми двома знайомими створили в Бересті клуб аматорів періодики. Тоді в громадстві назирався моцний голод на любую незалежну і особливо білоруську пресу. З'явилася можливість і амаль невідома для нас у той час білоруської діаспори в світі цікавість, про яку в совєтські часи створили шмат різних міфів.
З маёй ініцыятывы мы вырашылі напісаць ва ўсе беларускія эміграцыйныя выданні, каб атрымліваць іх па почце і потым дзеліцца інфармацыяй сябрамі і знаёмымі. Распачаліся сталыя кантакты, дапісвалі нам, дасылалі навіны з бацькаўшчыны мы. Асабліва імкнуліся наладзіць сувязь з выхадцамі з Берасцейшчыны, Васілём Мільяновічам, Раісай Жук-Рышкевічам, Міхасём Белемуком, Сергеем Хмарам. Сярод розных выданняў мы пачалі атрымліваць і часопіс беларускіх ветэранаў «Зважай», рэдактарам якога быў Кастусь Акула. З часам ён даслаў нам і свае кнігі «Змагарныя дарогі», «Гараватка», «За волю», напісаны па-ангельску раман «Tomorrow is yesterday», «Завтра гэта вчора». Пазней вырашылі, што большасць атрыманых газетаў, часопісаў і кніг варта перадаваць на сталае захоўванне ў краязнаўчы аддзел Берасцейскай абласной бібліятэкі, дзе да гэтага паставіліся з цікавасцю разуменнем. Хоць трэба адзначыць, ад вачэй розных тагачасных ідэолагаў гэты наш адмысловы фонд было вырашана трымаць надалей, каб не забаранілі і каб не загадалі знішчыць. Надзвычай цікава было чытаць аўтабіяграфічны раман Кастуся Акулы «Змагарныя дарогі», бо апісанае ў ім сталася абсалютна новым і невядомым для большасці з нас. Гэтая кніжка, як іншыя ягоныя творы, хадзіла па руках. Асабліва цікавілася моладзь. Таму потым я папрасіў Кастуся Акулу, каб ён па магчымасці даслаў нам яшчэ адзін камплект сваіх кніг, адмыслова для незвычайна папулярнай у тыя часы бібліятэчкі ў сядзібе Берасцейскай абласной рады БНФ, каб больш людзей змаглі пазнаёміцца з ягонымі творамі. Як каштоўную памятку часоў і кантактаў з выдатным дзеячом беларускай эміграцыі Кастусем Акулам дагэтуль захоўвае ў сваім архіве камплект часопісаў «Зважай» і ягоныя кнігі. Вітанне ўсім беларускім, канадыйскім беларусам, асабліва выхадцам з Беласельшчыны. Яшчэ адна была размова, гэта спадар Зенон Пазняк. Як вядома, на пачатку 90-х год дэлегацыя БНФ прыязджала ў Канаду і Злучаныя Штаты за падтрымкай з боку беларускай эміграцыі. Тады намаганнямі спадара Міколы Ганько, Кастуся Акулы сталіся зробленымі, збудаванымі кантакты з дзеячамі тут і в Онтарыі, і в Торонто. Спадарства Сурвілаў, Янка і Івонка Сурвіла, яны былі галоўнымі каардынатарамі па планаванню працы дэлегацыі БНФ навогуле ў Канадзе. Яны спрычыніліся ад таго, што сталіся сустрэчы і ў Алтаве з урадоўцамі, і пра гэта напісана ў газеты «Беларусь», і ёсць здымак Кастуся Акулы, дзе вы в Торонто, в дэлегацыі БНФ з урадоўцамі. І ў той час гэта сапраўды быў крок. І ў гэтым рэчышчы Зенон Пазняк вельмі прыстойна і з гонарам адзываўся пра тую супрацу з беларусамі Канады і ў першую чаргу са спадарам Кастусем Акулам, Міколам Ганько, Барысам Рагулям. Гэта вельмі прыемна, што наш юбіляр быў на першых ролях і ў гэтым таксама. Адным словом казаў, гэта волат беларускай эміграцыі, вот это слово Зенона Пазняка. Вось такое меркаванне людзей з імем мы на сёння маем. На гэтым такі кароткі дайджест, дазвольце скончыць. Прыемна, што вы з такім хваляваннем слухаеце. Гэта ўсё пра Кастуся. Гэта наш чалавек, і ён заслугоўвае таго, каб пра яго мы сёння казалі. Мы маем прывітаць пісьменніцу Ольгу Іпатаву, кавалера ордена Знак Пашаны. У мінулым яна ачольвала Саюз пісьменнікаў Беларусі, валодае добрымі арганізатарскімі здольнасцямі, але тое, што яна напісала, гэта скарбніца беларускай думкі пра гісторыю, і яна вельмі ў цесных стасунках знаходзілася з нашым юбілярам, шмат з ім размаўляла, працавала. Мее, нам адзіны відэазапіс спадара Кастуся. Я знаю, я так научил в классе сидячи за столами, там сегодня каждый день. И они так были продюсами до этого, что пошли в школу, приняли лет по-английски, говорить на их наставники, напали на них, что я роблю, я кажу. Вы почекайте пару годов, нехай они поучатся, тогда побачиться. И направду мои детки все пошли. То есть в том шлаху. Что бы вы хотели сказать белорусским детям, вашим землякам на Выборгщине, в Дрогшицком районе? По-перше, я
когда-нибудь вернуться на Глубочину, то я буду вельми вдячний Всевышнему за таку узнагароду. Я вже там був, в бібліотеці, зустрічу мив у 94-му році. Діткам, школьникам я порадив би триматися в своїй батьківщині, якимось ще, починаючи від сім'ї, которая белорусская, безумовно, еще не семья, тогда молитва у своей святыни, где повинны так само молиться все по-белорусски. И важно, вельми важно, что как раз от матки, от батьки, как они начинали ценить свою мову, как ведали, что это наибольший дар от Господа, что наша мова одна из наипригожейших в свете. И это вошла Йосип узнагороди у своїм житті, бо не треба забуватися, що наша держава повстала не в 1917 році, а в Полоцькому княстві від того, як там Рожволод і Равнета завсюди вспоминаються, але посла Шута і Ufraćenija, тоді Кирило Туровського, то наші святі, це все були люди високого ранга, у святих, і те, которые натхняли нас староцами. Это наша история. Мы есть народ, что вложил некоторые много в культуру не только своего народа, но и соседних. Нас соседи надто любят, все что теперь. Похвалить и тогда обрабовать. Но главное, что целый час знойдут нечто рыбовать. Вы хотите сказать просто еще несколько добрых слов, просто пожелать им еще, что бы хотели еще, коротко, 2 фразы. Пожелайте нечто нашим белорусским деткам. Я слабо чую это. Пожелайте еще нечто нашим белорусским деткам, вашим землякам. Белорусская мова и что еще? Как яны были патриотами, махчима. Это то, что вы пишете, что вы робите в своей творчести и что вы пронесли про все життя. Белорусским деткам я за все всем желаю доброго здоровья. Звичайно, это их обов'язок глядеть за чистиней, слухаться батьков, брать твоє набите батьками, далі цікавиться нашої чудовної природи Білорусі, старожитності, історії Білорусі. Мы побыли разом с Костусем. И я просто несколько штрихов скажу до вот таких життєвих, які звичайно застаються якби у душі чоловіка. Что мы, когда я приехала сюда первый раз до сына, мы ж, ведомо, один одного ведали не кажуть, по творчості, по громадській діяльності. Я ведала так само про, яшчэ калі была вельмі маладая, в 66-м годзе, вось у «Голосе радзімы», нумар нават 42 я записала, быў такі тэкст, у якім лепшыя беларускія пісьменнікі падпісалі гэты ліст, у якім яны проста знішчалі, значыць, Кастуся Акулу, Станкевіча. Калі я прыехала сюды, то, ведаеце, адразу мне ён трошки агаломшыў сваімі паводзінамі.
І ён мне першае, што сказаў, ну пасля там нейкіх ужо прывітанняў: слухай, чытам твои романы, і вот гэта ты, ты, мабыць, не сама их написала, нехто другі за тебе написал, не сходятся твои романы и ты. Ну, я ему отказала: мало золотник, да дороги. Ось, і ми так от з ним пікірувалися, розумієте, у нас була така пікіровка. Але я ведала просто, наколькі йому потрібні були ці зустрічі. Так сталося, що мій син жив літерально, значить, у домі, який був 10 хвилин ходу, значить, на горищі такой, і треба було пройти через мосточок, через некую ферму, і помник Мао Цзэдуну. І тут уже Костусь чекав, коли ми домовлялися коли помника Мао Цзэдуна, ми з ним зустрічалися, і там була недалека його хата. І тому, як він казав: я вже з 2 годин роблю голубці, а ти от спізнилася на 4 хвилини. Розумієте, я відчувала, як йому треба виговоритися, як йому треба було сказати і убачити, скажімо, в очах письменника, ну, для його була я все-таки неким чином старшиня Союза письменников белорусских, что он письменник, что его ценят, что он дорогий для нас. Після до этих голубцов, он правда, он робив такі великі голубці, які їсти було вельми тяжко. Але спочатку я, а після вже з Іри Воробей, ми героїчно їли ці голубці, хвалили їх. І ось ці розмови, коли ми утрох збиралися, це одна з таких сторонок моєго життя, якую я буду завсёды узгадувати з ностальгією, з любов'ю і з тим, що це у моєму житті було, що були ці розмови, що були цей садок з малинами, якими він нас частував, що були говорки про Білорусь, про її льос, про її будущее. Я хочу тут ще сказати, що ми все-таки письменники і зробили його гоноровим сябром Союзу белорусских письменников. И он стал официально гоноровым сябром Союза наших письменников. И для его это было так само вельми дорого. Ви розумієте, його трилогія, вона справді, і це я говорю як професіонал, вона увійшла у білоруську літературу як вельми талановитий твор, один у своєму роді, як писали тут критики, ну, не буду вже тут цитувати їх, що це справді вельми адметний твор про лёс чоловіка Заходній Білорусі, який пройшов просто такі змагарні дороги. Ну, уявіть, це підліток, який почалася війна 16 років, і він був на курсах офіцерських ВКА, німецьких, які весь час йому, так сказати, закидали після. Але вони перейшли на бок союзників у британському війську, так сказати, у польському корпусі. Він змагався супроти фашизму, і його узнагороди, ви бачили, є. Але він завсюди був антисоветчик, і тому був завсюди персона нон-грата, так сказати, для совєтської влади. І він сьогодні все одно увійшов у пантеон білоруської літератури. Без Костуся Акула, без його трилогії, без його творів, эта литература будет якби неповною. І він вийшов як сталий, спілий письменник. І на закінчення скажу, що я завжди відносилася до його з великим пієтетом, тому що я думала про то, вот, скажем, я белорусский письменник, але у мене були друковані, аудиторії, любов там, листи читачу, розумієте, ну, усе те, що сподорожничає любому громадському діячу. А ось у його була вельми обмежована аудиторія, вельми обмежована. І він був колючий і непростий чоловік. Його треба було зрозуміти. Мені от зараз крудно, що некоторі, може бути, не з'явилися, тому що він неколи їх покрудив. Він мог і мене покрудити, але я ведаю, що у душі кожного письменника є така смешинка такая, есть такое жадание, якби вывернуть серьезную ситуацию, ось вывернуть ее и посмеяться трошки. Ну, когда я читала тут серьезный доклад на некой вот встрече, не памятаю уже, а он у капелюши танцевал тут вот перед этим, то я зрозумела и сказала, сумный твой доклад был, что мне было слухать. Ось, я разумела, что им это ось
незменны нейкі чалавек, які смяецца ўнутры нас пра тое, што Герман Гессе некалі вельмі добра напісаў. Смяецца, мы самі робім нейкія вельмі сур'ёзныя рэчы, але мы недзе дзеці ўнутры, мы можам пасмяяцца над сабой, над абставінамі, над нечым яшчэ. І скажу вам, прызнаюся, я яго любіла. Я яго люблю цяпер, як творцу, як асобу, неординарную, не подобную ни на кого іншага, разумеете. Я ніколі не могла на яго крыўдзіцца. І я счастлива, что вот сегодня собрались, может, не все, кто хотел бы, але мы собрались, каб про яго узгадаць, что ён заўсёды будзе, ну, як бы ў сэрцах тых, хто яго ведаў, і у нашай беларускай літаратуры, якая, я спадзяюся, перажыве яшчэ нас, наших нашчадкаў, і будзе жыць і жыць. Спадар Кастусь для мяне быў, наш дядька Кастусь быў не толькі дядькам, ён быў для мяне пэўна бацькам. Ён быў тым чалавекам, першым чалавекам, якога я сустрэла, калі прыйшла сюды ў беларускі цэнтр. А я была апошнім чалавекам, апошнім з беларусаў, каго ён бачыў у сваім жыцці і з кім размаўляў. Калі я прыйшла сюды, ну, з сынам, з Ірынай, сюды, мы сустрэлі тут толькі 2 чалавекі, а у цэнтры былі Владыка Мікалай і спадар Кастусь Акула. Мы не ведалі, хто яны такія, што гэта за людзі. Владыка Мікалай быў апрануты ў цывільнае, але нас яны так сустрэлі, што мы пачуліся проста, што як да хаты прыехалі да сваякоў. А далей чамусьці спадар Кастусь так вельмі нешта так вельмі так сябраваў са мной, ён вельмі хацеў са мной сябраваць, і мы сустракаліся з ім, ну, напэўна, як мінімум штотыдня. Не толькі гэтыя штодзённыя, што ранішнія ягоныя тэлефонныя званкі, але нават штотыдні ён мне звоніць, і ўсё, я ўжо каўбасы купіў гэтай польскай, нашай каўбасы купіў, прыязджай, ужо ўсё, я можа, і часцей бы ездила, можа, і часцей бы ён запрашаў мяне часцей, я бы ездила, але просто уже часу не хапала, ён бы рады мяне сустракаць быў штодня. У апошнія дні ягонага жыцця, вы самі ведаеце, ён быў у Швейцарыі, знаходзіўся, у яго было перажыў некалькі інсультаў, і ведаеце, што у яго былі правалы ў памяці, згубы свядомасці, але апошні раз, калі я яго бачыла, ён чамусьці пранікнёна, ён пачаў так хутка і так усхвалявана мне расказваць, а ты ведаеш што? Мяне ж узялі на гару, і там мне сказалі, взяли у гару, і там мне сказалі, што я мушу, я павінен гэтае зрабіць, я мушу гэтае напісаць. І так неяк ён далей это ўсё, што было, ўсё, што ён мне сказаў. Я тады зразумела, што ён гаварыў менавіта пра раман «Змагарныя дарогі». Таму што я лічу, конечно, што гараватка трылогія, это перліна беларускай літаратуры, і яна некалі абавязкова будзе выкладацца ў школьнай праграме. Але вось «Змагарныя дарогі» шмат хто ў Беларусі, беларускіх пісьменнікаў пісаў пра Беларусь тых часоў, і даваенную, і пад Польшай, і Беларусь гадоў вайны, але вось пра гэты факт беларускай гісторыі, беларускую краёвую абарону і шлях афіцэрскай школы на захад, пра гэта напісаў і занатаваў гістарычна і літаратурна толькі спадар пісьменнік Кастусь Акула. Вось. Я не буду шмат уже рассказывать, потому что все свои адносіны да яго, что я уже написала у своим эссе на 40 дзён по яго смерти, и в это эссе я уклала все, что это стаўся вынікам усяго нашага з ім сяброўства і нашага сумові. Бог узнагародзіў мяне. Бог даў мне цэлых 7 гадоў жыцця побач з гэтым чалавекам. З чалавекам добразычлівым, далікатным, што прапанаваў мне сваё сяброўства. З чалавекам мудрым і праніклівым, што любіў мяне па-сапраўднаму. Ён умеў гэта рабіць. Як умеў пляжыць ворагаў, лупцаваць тараканаў у саладусе, рагатаць над дурніцай, умеў быць бясчутным і чуйным, хоць па-сялянску сарамліва і па-жаўнерску грубавата. Так, вось такі супярэчлівы. Часам мне здаецца, што ён, як і я, сыходзіў у гэты свет пад шалямі, што ў ім так арганічна спалучаліся самыя процілеглыя якасці. Часам падавалася, што мы з ім падобныя, што тыя астральныя блізняты. Мне з ім было лёгка.
Ён ніколі не крыўдзіўся на мае глупствы і заўсёды умеў перапрасіць за свае. Мы былі падобнай колькасцю горычы назапашанай па жыцці, той колькасцю, якой дастаткова, каб перайсці ў якасць. Творчасць нараджаецца ад болю, казаў ён. Я ведала, што ён постаць. Я ведала, што ён вялікі. Ён быў мне прарокам у маёй айчыне. Зрэшты, гэта не замінала мне бачыць і прымаць усе ягоныя заганы. Гэта было нават лепш. Гэтым ён быў мне жывейшым за ўсіх жывых. Нехта скажа, што гэта і ёсць стан закаханасці. Напэўна, што я была і ёсць закаханая ў ягоную творчасць, у ягоную неспакойную душу, у якасць ягонага духа. І перад веліччу апошняга згасалі ўсе недарэчнасці пасвятённага быцця. Ён быў чалавекам, але чалавекам ад Бога. Гэтак бывае. Ён быў абраны, каб зрабіць тое, што зрабіў, і ніхто іншага гэтага не зрабіў. Цяпер ужо невядома, ці ён заслужыў абранасць, ці быў ад роду наканаваны служыць. Шляхі найвышэйшага нам невядомыя. Але здаецца мне адной з нямногіх вядомая частка інтымных падрабязнасцяў зямных шляхоў гэтага чалавека. Пад занавес свайго зямнога жыцця ён знайшоў ува мне скарбонку для захавання сваёй памяці. Бо мы ж падобныя па ўспрыманню болю гэтага свету. І на дыбачках, па скабалках таго болю я прайшла праз птушыны шлях ягонага лёсу. Ён хацеў ваяваць і быў гатовы аддаць жыццё за свой край і ягоную гісторыю, але апынуўся далёка ад яго. Ён быў жаўнерам, і хвалі вайны матлялі яго без ягонага дазволу. І прыйшоў той дзень, і надышла тая ноч у далёкай Італіі, калі ў адзіноце ў казарме польскага корпусу брытанскай арміі, куды расфармавалі кадэтаў афіцэрскай школы БК, залічылі туды як палякаў, бо няма такой краіны Беларусь і няма такога народу беларусы, пасталелы не па гадах юнак, прысягаў шэптам сваёй радзіне, Беларусі. Імем зямлі сваёй маткі і ўсімі святымі прысягаю выкарыстаць рэшту жыцця свайго, не пашкадаваць сілаў, каб у будучыні служыць адно народу свайму, пакрыўджанаму і паняволенаму. Ён зразумеў, што змагацца за свой край можна і за краем яго. Будучыня няведамая далячынь. Час такі ліха на яго, ніці якога лёсу спрадаюць табе судзяніцы. Ці паверыш, бабка адна была наваражыла мне, што пражыву жыццё вельмі доўгае, але турбулентнае. Бабка ні ў чым не памылілася. Судзяніцы аберагалі ягонае жыццё ў самых неверагодных абставінах. Ён дакладна ведаў для чаго. Для таго, каб ён выканаў сваё жыццёвае прызначэнне. Пакінуць гісторыю і літаратуры адзіны маштабу эпапеі, твор, што занатуе пакутны шлях на захад беларускай краёвай абароны і ўсяго вызвольніцкага руху трагічных 40-х. І яшчэ гісторыю Беларусі першай паловы 20-го стагоддзя, што перажыла 3 акупацыі, зрабіўшыся полем брані паміж двума гіганцкімі драпежнікамі. Ён гатовы быў бы ваяваць, але ўзяў у рукі іншую зброю. І гэтая зброя сталася мінай запаволенага дзеяння. Я зганьбаваную святыню, як мог, што сілаў аднаўляў, на помач клікаў на чужыне, шляхі і вехі ўсталяваў. Прысязе, дадзеную в адзіноце у тую гарачую італьянскую ноч у польскай казарме, застаўся верным да канца свайго доўгага і турбулентнага жыцця, апошняй думкай якога было Беларусь.